Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 23. Спатканне. Д'Артаньян адразу ж пабег дадому і, хоць была 3 гадзіна ночы, і яму давялося праходзіць праз самыя небяспечныя кварталы Парыжа, з ім нічога не здарылася. Усе ведаюць, што п'яніц і закаханых ахоўвае асаблівае боства. Ён знайшоў дзверы свайго пад'езда адчыненымі, імкліва ўзбег па лесвіцы і пастукаў у спосаб, пра які дамовіўся са сваім слугой. Планшэ, якога ён адправіў дадому за 2 гадзіны да таго з ратушы, наказаўшы сядзець і чакаць яго, адчыніў дзверы. «Ці не прыносіў хто ліста для мяне?» — з нецярплівасцю спытаў Д'Артаньян. «Ніхто не прыносіў, пане», — адказаў планшэ, «але адзін ліст прыйшоў сам сабой». «Што ты мелеш, дурань?» «Я хачу сказаць, што калі я прыйшоў, хоць ключ ад вашай кватэры быў у мяне ў кішэні, і я яго не выпускаў з рук, я знайшоў ліст на зялёным пакрывале стала ў вашай спальні». «І дзе ён?» «Я пакінуў яго там, ці знайшоў, пане. Нядобра, калі лісты самі ўрываюцца ў чужыя дамы. Калі б акно было адчыненае, або хаця б прычыненае, я б нічога не сказаў. Але ж не, усё было цалкам закрыта. Сцеражыцеся, пане, тут, безумоўна, не абышлося без чараўніцтва». Тым часам малады чалавек кінуўся ў пакой і раскрыў ліст. Ён быў ад спадарні Банасье і быў напісаны наступнымі словамі. «Шмат падзяк трэба перадаць вам. Будзьце сёння ўвечары каля 10 у Сен-Клу, перад павільёнам, што стаіць на розе дома пана Дэстрэ». Прачытваючы гэты ліст, Д'Артаньян адчуваў, як ягонае сэрца то пашыраецца, то сціскаецца ад таго салодкага спазму, які адначасова і мучыць, і пяшчотна калыша сэрца закаханых. Гэта быў першы знак, які ён атрымаў. Гэта была першая сустрэча, якая яму была прызначана. Сэрца, ап'янеўшае ад радасці, гатовае было растаць ужо на гэтым парозе таго зямнога раю, які звецца каханнем. «Ну што, пане?» — сказаў планшэ, які назіраў, як ягоны гаспадар па чарзе чырванее і бляднее. «Ці не казаў я? Гэта, напэўна, нейкая бяда». «Ты памыляешся, планшэ», — адказаў Д'Артаньян. «І каб даказаць гэта, вось табе экю, каб выпіць за маё здароўе». «Вельмі ўдзячны, пане, за экю, і абяцаю дакладна выконваць усе загады. Але ад гэтага не менш праўда, што лісты, якія такім чынам трапляюць у замкнёныя дамы, падаюць з неба, мой сябра, проста з неба». «Значыць, пан задаволены?» — спытаў планшэ. «Мой дарагі планшэ, я найшчаслівейшы чалавек на свеце. Дык я магу скарыстаць з вашага шчасця і пайці спаць?» «Так, ідзі. Хай благаславенне нябес упадзе на пана. Але ўсё роўна, гэты ліст...» І планшэ сышоў, хістаючы галавой з недаверлівым выглядам, які нават шчодрасць Д'Артаньяна не магла цалкам развеяць. Застаўшыся адзін, Д'Артаньян зноў і зноў перачытваў ліст. Потым ён 20 раз прыклаў вусны да радкоў, напісаных рукой ягонай цудоўнай каханай. Нарэшце ён лёг спаць, заснуў і бачыў залатыя сны. А 7 гадзіне раніцы ён устаў і паклікаў планшэ, які толькі з другога разу адчыніў дзверы, усё яшчэ не пазбавіўшыся ад трывогі мінулай ночы. «Планшэ», — сказаў Д'Артаньян, — «я іду на ўвесь дзень, можа быць. Таму ты гаспадар сам сабе да 7 вечара, але ў 7 гадзінаў ты мусіш быць гатовы з 2 конямі». «Ага», — сказаў планшэ, — «здаецца, мы зноў ідзем падстаўляць свае скуры пад кулі і ўсе магчымыя пасткі. Ты возьмеш з сабой мушкет і пісталеты». «Вось, я ж казаў!» — закрычаў планшэ. «Я быў упэўнены, што гэта пракляты ліст». «Не бойся, дурань, гаворка ідзе толькі пра забаўку». «Ага, як і тая забаўка нядаўна, калі кулі сыпаліся як дождж і раслі сталёвыя пасткі». «Ну, калі вы сапраўды баіцеся, пане планшэ», — працягнуў Д'Артаньян, — «я паеду без вас. Я аддаю перавагу падарожнічаць адзін, чым мець пры сабе спадарожніка, які адчувае хоць найменшы страх».
Пан крыўдзіць мяне, сказаў планшэ. Я думаў, ён бачыў мяне ў справе. Так, але я падумаў, што, можа, увесь твой дух ты выдаткаваў у першы раз. Пан убачыць, што ў патрэбны момант у мяне яго яшчэ хопіць. Толькі я прашу пана не быць занадта марнатраўным, калі ён хоча, каб яго хапіла надоўга. Ты думаеш, у цябе яшчэ засталося крыху на гэты вечар? Спадзяюся, пане. Добра, тады я разлічваю на цябе. У прызначаны час я буду гатовы. Толькі я думаў, што ў пана быў толькі адзін конь у стайне гвардыі. Магчыма, пакуль і адзін, але да вечара будзе 4. Выходзіць, наша паездка была закупам коней, так? Дакладна так, адказаў д'Артаньян і, кіўнуўшы планшэ, выйшаў. Спадар Банасье стаяў ля сваіх дзвярэй. Д'Артаньян хацеў прайсці міма, не загаворваючы з добрым уласнікам, але той зрабіў такі ветлівы і дружалюбны паклон, што малады чалавек адчуў сябе абавязаным не толькі спыніцца, але і перакінуцца з ім некалькімі словамі. Да таго ж, цяжка было ўтрымацца ад пэўнай ласкавасці да мужа, чыя прыгожая жонка прызначыла табе сустрэчу ў той жа вечар у Сен-Клу насупраць павільёна d'Эстрэ. Д'Артаньян падышоў да яго з як мага прыязнейшым выглядам. Размова натуральным чынам закранула зняволенне беднага чалавека. Спадар Банасье, які не ведаў, што д'Артаньян падслухаў яго размову з незнаёмцам з Мэну, распавёў свайму маладому кватаранту пра пераследы той пачвары, спадара дэ Лафэма, якога ён на працягу ўсёй аповесці не пераставаў называць катаўніком кардынала. Ён падрабязна расказаў пра Бастылію, засовы, вароты, падзямеллі, краты і катавальныя прылады. Д'Артаньян слухаў яго з вялікай уважлівасцю і, калі той скончыў, сказаў: «А спадарня Панасье, вы ведаеце, хто яе выкраў? Бо я не забываю, што менавіта гэтай непрыемнай акалічнасці я абавязаны шчасцем пазнаёміцца з вамі». «Ах!» — адказаў Банасье. «Яны добра пастараліся, каб не сказаць мне гэтага. А мая жонка, з свайго боку, прысягнула ўсім святым, што і сама не ведае. Але вы, — працягнуў спадар Банасье ў цалкам прыязным тоне, — што рабілі ўсе гэтыя дні? Я не бачыў ні вас, ні вашых сяброў, ды і не веру, што ўсю тую пылю, якую планшэ сцярхаў учора з вашых ботаў, вы назбіралі на вуліцах Парыжа». «Вы маеце рацыю, мой дарагі спадар Банасье», — адказаў д'Артаньян. «Мы з сябрамі былі ў невялікай паездцы». «Далёка адсюль?» «Божа барані! Усяго каля 40 лье. Мы завезлі спадара Атоса на воды ў Форш, дзе мае сябры яшчэ засталіся». «А вы ўжо вярнуліся, праўда?» — сказаў спадар Банасье, надаўшы свайму твару самы хітраваты выраз. «Такі прыгожы маладзец, як вы, не атрымлівае доўгага водпуску ад сваёй дамы. Вас з нецярплівасцю чакалі ў Парыжы, ці не так?» «Божая маці!» — засмяяўшыся, сказаў малады чалавек. «Прызнаюся, тым больш ахвотна, што бачу. Ад вас нічога не схаваеш. Так, мяне чакалі, і вельмі нецярпліва, мушу прызнаць». Лёгкая цень прабегла па твару Банасье, але настолькі непрыкметная, што д'Артаньян яе не заўважыў. «І за вашу спрытнасць будзе ўзнагарода?» — працягнуў гандляр з ледзь прыкметнай зменай у голасе, настолькі лёгкай, што д'Артаньян яе не адчуў, гэтаксама, як і ценю на твары гэтага чалавека. «Ах, хай вашыя словы спраўдзяцца!» — засмяяўся д'Артаньян. «Не, тое, што я кажу, — адказаў Банасье, — толькі каб ведаць, ці не затрымліваю я вас». «Да чаго гэтае пытанне, мой дарагі гаспадар?» — запытаў д'Артаньян. «Вы хочаце мяне дачакацца?» «Не, але пасля майго арышту і рабавання, учыненага ў маім доме, я трывожуся кожны раз, калі чую, што адчыняюцца дзверы, асабліва ўначы. Што вы хочаце? Я ж не фехтавальшчык». «Ну, не палохайцеся, калі я вярнуся а 1, 2 ці 3 гадзіне ночы. Нават калі я ўвогуле не вярнуся, таксама не палохайцеся». На гэты раз Банасье так збялеў, што д'Артаньян не мог не заўважыць гэтага і запытаўся, што з ім. «Нічога», — адказаў Банасье.
Нічога. Пасля маіх няшчасцяў я зрабіўся схільным да раптоўных прыступаў слабасці. Вось і цяпер мяне праняла дрыготка. Не звяртайце ўвагі, вам застаецца толькі быць шчаслівым. Тады ў мяне поўна спраў, бо я і сапраўды такі. Яшчэ не, пачакайце трошкі. Сёння ўвечары, вы сказалі. Ну дык вечар хутка прыйдзе, дзякуй Богу. І можа вы самі чакаеце яго з такім жа нецярпеннем, як і я. Можа, сёння вечарам спадарня Банасье завітае ў сямейнае жытло? Спадарня Банасье сёння не вольная, сур'ёзна адказаў муж. Яе затрымліваюць абавязкі ў Луўры. Тым горш для вас, мой дарагі гаспадар, тым горш. Калі я шчаслівы, я жадаю гэтага ўсім. Але, відаць, так не бывае. Малады чалавек пайшоў далей, смеючыся з жарту, сэнс якога, як ён думаў, разумеў адзін толькі ён. «Весяліцеся!» — адказаў услед Банасье голасам, падобным да пахавальнага звону. Але д'Артаньян быў ужо занадта далёка, каб пачуць яго. Ды і калі б пачуў, у такім стане духу, у якім ён знаходзіўся, ён усё адно не звярнуў бы ўвагі. Ён накіраваўся ў дом да Трэвіля. Трэба памятаць, што ўчорашні ягоны візіт быў вельмі кароткі і мала што растлумачыў. Ён застаў Трэвіля ў добрым настроі. Той лічыў караля і каралеву надзвычай міласцівымі на бале. Праўда, кардынал быў асабліва не ў духу. Ён адправіўся дадому а 1:00 гадзіне, скінуўшы ўсё на хваробу. Што да іх вялікасцяў, яны вярнуліся ў Луўр толькі а 6:00. «А цяпер», — сказаў Трэвіль, панізіўшы голас і аглядаючы ўсе куты пакоя, каб пераканацца, што яны адны. «Цяпер пагаворым пра вас, мой малады сябар, бо відавочна, што вашае шчаслівае вяртанне мае нейкую сувязь з радасцю караля, трыумфам каралевы і прыніжэннем яго правялебнасці. Вам трэба быць напагатове». «А чаго ж мне баяцца?» — адказаў д'Артаньян. «Пакуль мне шанцуе скарыстацца прыхільнасцю іх вялікасцяў. Усяго, паверце. Кардынал не такі чалавек, каб забыць прыніжэнне, пакуль не адпомсціць таму, хто з ім так пажартаваў. А гэты жартаўнік, як мне здаецца, вельмі падобны на аднаго маладога гасконца, якога я ведаю». «Дык вы лічыце, што кардынал гэтак жа добра пра ўсё ведае, як і вы, і што яму вядома, што я ездзіў у Лондан?» «Д'ябал! Вы былі ў Лондане! Дык гэта з Лондана вы прывезлі гэты цудоўны дыямент, што зіхаціць у вас на пальцы? Асцерагайцеся, мой дарагі д'Артаньян! Падарунак ад ворага — дрэнная рэч. Ці ж няма на гэты конт лацінскага выслоўя? Пачакайце!» «Так, безумоўна», — адказаў д'Артаньян, які ніколі не мог засвоіць нават азы гэтай мовы і сваёй невацкасцю даводзіў настаўніка да адчаю. «Так, безумоўна, ёсць такое». «Вядома, ёсць», — сказаў спадар дэ Трэвіль, які меў крыху літаратурнай адукацыі. «І вось днямі спадар дэ Бенсерат мне яго цытаваў. Пачакайце хвілінку. Ах, вось яно. Timeo Danaos et dona ferentes», што азначае «беражыцеся ворагаў, якія прыносяць табе дары». «Гэты дыямент не ад ворага, пане», — запярэчыў д'Артаньян. «Ён ад каралевы». «Ад каралевы? Ого-го!» — сказаў спадар дэ Трэвіль. «Ды гэта сапраўды каралеўскі каштоўны камень, варты 1000 пістоляў, калі не болей. Хто перадаў вам гэты дар?» «Яна сама мне яго дала». «Дзе?» «У пакоі побач з тым, дзе яна пераапраналася». «Як?» «Падаючы мне сваю руку для пацалунку». «Вы пацалавалі руку каралевы?» — сурова зірнуў на яго спадар дэ Трэвіль. «Яе вялікасць удзяліла мне такую ласку». «І гэта ў прысутнасці сведкаў? Неасцярожнасць, тройчы неасцярожнасць». «Не, спадар, будзьце спакойныя, ніхто яе не бачыў», — адказаў д'Артаньян і пераказаў, як усё здарылася. «Ах, жанчыны, жанчыны!» — усклікнуў стары салдат. «Я ведаю іх па іхняй рамантычнай фантазіі. Усё, што мае водар таямніцы, іх зачароўвае.
Дык вы пабачылі толькі руку і ўсё. Сустрэўшы каралеву, яна і не пазнала б вас. Не, але дзякуючы гэтаму дыяменту, адказаў юнак. Паслухайце, сказаў спадар дэ Трэвіль. Ці можна я дам вам параду? Добрую параду, параду сябра. Гэта будзе для мяне гонар, пане, адказаў д'Артаньян. Дык вось, бяжыце да найбліжэйшага ювеліра і прадайце яму гэты дыямент за самую высокую цану, якую толькі зможаце атрымаць. Нават калі ён самы ліхі ашуканец, дасць вам не менш як 800 пістоляў. Грошы не маюць імя, а вось гэтае кальцо мае страшнае імя, якое можа выдаць таго, хто яго носіць. Прадаць гэтае кальцо, якое я атрымаў ад сваёй каралевы? Ніколі, сказаў д'Артаньян. Дык хаця б паверні камень унутр, дурань, сказаў Трэвіль. Бо ўсе павінны разумець, што кадэт з Гасконі не знаходзіць такіх камянёў у мамінай скрынцы з упрыгожваннямі. Дык вы лічыце, што мне ёсць чаго баяцца? Запытаўся д'Артаньян. Я хачу сказаць, малады чалавек, што той, хто спіць на параховай бочцы з ужо падпаленым кнотам, можа лічыць сябе ў большай бяспецы, чым вы. Д'ябал, сказаў д'Артаньян, якога пачаў трывожыць упэўнены тон спадара дэ Трэвіля. Д'ябал, дык што мне рабіць? Перш за ўсё, заўсёды быць напагатове. Кардынал мае добрую памяць і доўгую руку. Можаце не сумнявацца, ён адпомсціць вам нейкай подласцю. Але якой? Эх, хто яго ведае? Хіба ў яго няма ўсіх д'ябальскіх хітрасцяў пад рукой? У лепшым выпадку можна чакаць, што вас арыштуюць. Што? Яны адважацца арыштаваць чалавека на службе яго вялікасці? Халера! Яны не надта раздумвалі ў выпадку з Атосам. У любым выпадку, малады чалавек, паверце таму, хто 30 гадоў пры двары. Не ўпадайце ў бяспечнасць, інакш вы загінеце. Наадварот, і гэта я вам кажу, шукайце ворагаў усюды. Калі хто-небудзь будзе шукаць з вамі сваркі, ухіліцеся ад яе, нават калі гэта дзіця 10 гадоў. Калі на вас нападуць удзень ці ўначы, біцеся, але адступайце без сораму. Калі пераходзіце мост, правярайце кожную дошку на ім, каб адна не правалілася пад вамі. Калі праходзіце паўз дом, які будуецца, паглядзіце ўверх, каб камень не зваліўся на галаву. Калі застаецеся да ночы, заўсёды хай вас суправаджае слуга, і няхай ён будзе ўзброены. Калі толькі вы ўпэўнены ў ім. Не давярайце нікому, ні сябру, ні брату, ні каханай. Асабліва каханай. Д'Артаньян пачырванеў. Асабліва каханай? Паўтарыў ён механічна. І чаму ёй больш, чым камусьці іншаму? Таму што каханка – адзін з любімых сродкаў кардынала. Няма больш хуткага. Жанчына прадасць вас за 10 пістоляў. Прыклад – Даліда. Вы ж ведаеце пісанне? Д'Артаньян успомніў пра сустрэчу, прызначаную яму спадарняй Банасье на гэты вечар. Але трэба аддаць належнае нашаму герою, дрэннае меркаванне, якое спадар дэ Трэвіль меў пра жанчын наогул, не выклікала ў яго ані найменшага падазрэння да яе. Але, паміж іншым, працягнуў спадар дэ Трэвіль, што сталася з вашымі 3 таварышамі? Я якраз хацеў спытаць, ці чулі вы што-небудзь пра іх? Нічога. Дык вось, я пакінуў іх па дарозе. Партоса у Шантыі з паядынкам, Араміса у Крэвекёры з куляй у плечы, Атоса у Амьене, дзе яго затрымалі па абвінавачванні ў фальшываманецтве. Вось як! — усклікнуў спадар дэ Трэвіль. І як на халеру вы ўратаваліся? Цудам, пане, мушу прызнацца. З ранай у грудзях і пасля таго, як я прыбіў графа Дэварда да дарогі на кале, быццам матылька да шпалеры. Вось як? Дэвард – адзін з людзей кардынала, кузэн дэ Рашфора. Пачакайце, мой сябра, у мяне ёсць думка. Кажыце, пане. На вашым месцы я зрабіў бы адну рэч. Якую?
Пакуль яго правялебнасць шукае мяне ў Парыжы, я б ціха, без шуму барабана і трубы, накіраваўся б у Пікардыю і распытаўся пра маіх 3 таварышаў. Што за д'ябал? Яны ж сапраўды заслужылі ад вас такую ўвагу. Добрая парада, пане, і заўтра я выеду. Заўтра? А чаму не сёння ўвечары? Сёння ўвечары, пане, я затрыманы ў Парыжы неадкладнымі справамі. Ах, малады чалавек, нейкая прыгода з жанчынай. Будьце асцярожныя, паўтараю вам, асцярожныя. Жанчына нас губіла, губіць і будзе губіць, пакуль стаіць свет. Паслухайце маёй парады і выязджайце сёння ж увечары. Немагчыма, пане. Значыць, вы далі слова? Так, пане. Ах, гэта ўжо зусім іншая справа. Але абяцайце мне, калі вы не будзеце забіты гэтай ноччу, то заўтра выйдзеце. Абяцаю. Ці патрэбны вам грошы? У мяне яшчэ ёсць 50 пістоляў. Думаю, гэта мне хопіць. А вашым таварышам? Думаю, яны не маюць патрэбы. Мы выехалі з Парыжа, маючы па 75 пістоляў у кішэні кожны. Ці пабачу я вас перад ад'ездам? Думаю, не, пане, калі толькі не здарыцца нешта новае. Ну што ж, шчаслівай дарогі. Дзякуй, пане. Д'Артаньян пакінуў спадара дэ Трывіля, крануты яго бацькоўскім клопатам аб сваіх мушкецёрах. Ён завітаў па чарзе да Атоса, Партоса і Араміса. Ніводзін з іх не вярнуўся. Іх слуг таксама не было, і нічога не было чутна пра іх. Ён мог бы распытаць іх каханак, але з Партосавай і Арамісавай ён не быў знаёмы, а ў Атоса яе і не было. Праходзячы праз гвардзейскі будынак, ён зазірнуў у стайні. 3 з 4 коней ужо прыбылі. Планшэ, вельмі здзіўлены, быў заняты прыгатаваннямі і ўжо падрыхтаваў 2. «Ах, пане!» – сказаў Планшэ, убачыўшы д'Артаньяна. «Як я рады бачыць вас!» «А чаму ж, Планшэ?» – спытаў юнак. «Ці давяраеце вы гэтаму ўласніку, спадару Банасье?» «Я? Ні ў якой меры!» «О, вы вельмі правільна робіце, пане!» «Але чаму гэтае запытанне?» «Таму, што пакуль вы размаўлялі з ім, я сачыў за ім, хоць і не падслухоўваў. І, пане, твар яго некалькі разоў змяніў колер. Ба! Вы заняты лістом, які атрымалі, гэта не заўважылі. Але я, якога ўжо насцярожыла дзіўная з'ява з тым лістом, не прапусціў ніводнага руху на ягоным твары. І якім ён табе падаўся?» «Падступным, пане». «Сапраўды?» «Больш за тое, як толькі пан выйшаў і знік за вуглом вуліцы, спадар Банасье узяў капялюш, зачыніў дзверы і пайшоў шпаркім крокам у процілеглым напрамку». «Падобна, ты маеш рацыю, Планшэ. Усё гэта сапраўды выглядае крыху таямніча. Можаш быць упэўнены, мы не заплацім яму арэнднай платы, пакуль справа не будзе цалкам высветлена». «Пан жартуе, але пан сам убачыць». «Што ж, Планшэ, што напісана, таго не сцерці». «Значыць, пан не адмаўляецца ад сваёй паездкі сёння ўвечары?» «Зусім наадварот, Планшэ. Чым больш у мяне злосці на спадара Банасье, тым больш дакладна я прыйду на спатканне, прызначанае тым лістом, які цябе так непакоіць». «Значыць, гэта канчатковае рашэнне, пане?» «Несумненна, мой сябар. А таму о 9 гадзіне будзь гатовы тут. Я прыйду да цябе». Планшэ, бачачы, што ўжо няма надзеі прымусіць свайго гаспадара адмовіцца ад задумы, цяжка ўздыхнуў і ўзяўся рыхтаваць 3-го каня. А д'Артаньян, які ў душы быў асцярожным юнаком, замест таго, каб вярнуцца дамоў, пайшоў паабедаць да таго гасконскага святара, які ў час нястачы іхняй чацвёркі пачаставаў іх гарбатай з шакаладам.